Лукашенко стварае акадэмію інтэлектуальных тэхналогій. Якія новыя магчымасці гэта стварае для Мікалая Лукашэнкі? Тым часам ягоны старэйшы брат Дмітрый Абельскі будуе фармацэўтычны комплекс за $10 мільёнаў у Вялікім Камяні. Там жа расійскі Вайлберіс паскарае будаўніцтва свайго лагістычнага цэнтру. Ці можа Беларусь стаць запасной пляцоўкай для расійскага маркетплейсу? Пуцін спрасціў ваеннае супрацоўніцтва з Беларусю, а Латвія аднавіла працу памежнага пераходу з Беларусю. Вас чакае ў выпуску навінаў таксама гісторыя амерыканкі Рут Уоллер, якая дапамагала аднаўляць Беларусь пасля вайны, і інтэрв'ю з пісьменнікам Владзімірам Казловым. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вамі Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 5 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. У Беларусі створаць новае ВНО – Акадэмію інтэлектуальных тэхналогій. Пра гэта абвясціў Александр Лукашенко на спецыяльнай нарадзе. Учреждение должно стать локомотивом всей не только системы образования, но, возможно, хотелось бы и науки, и прикладных каких-то там наших работ. Повторюсь, не имея богатых природных ископаемых, иных ресурсов, нам нужно вкладываться в ресурсы интеллектуальные. Ну, как модно говорить, человеческий потенциал, да? Давайте згадаем, якія задачы стагоддзя ставіў перад навукоўцамі Лукашенко цягам свайго праўлення. Мне важно, что-то прорывное мы уже должны делать здесь. Что-то нам надо сотворить такое, что останется на века в истории человечества. Больш за 30 гадоў Лукашенко даручае беларускім навукоўцам стварыць тое, чаго яшчэ няма, або што не ўдалося нават тэхналагічным лідарам. Згадваем ягоныя галоўныя задачы стагоддзя. У 2017 годзе ён пажадаў, каб навукоўцы вынайшлі прынцыпова новую крыніцу энергіі. Я хацеў бы, каб нашы навукоўцы вынайшлі нейкую новую крыніцу энергіі, каб мы на каленях не поўзалі нават перад нашымі братамі, молячы іх і выпрошваючы тону нафты або кубаметр газу. У той жа дзень Лукашенко паставіў яшчэ адну задачу – навучыцца лячыць ракавай пухліны як звычайную хваробу. Праз 4 гады ён зноў спытаў. Таблетку мы еще или флакончик не придумали. Нет. От рака, да? Нет. У тым жа 2017 годзе, праехаўшыся на Тэсле, Лукашенко даручыў стварыць беларускі электрамабіль і нават раіў, куды ў ім паставіць батарэю. Нам нужен электромобиль. Вы должны мне в ближайшее время внести предложение. У 23-м у яго з'явілася новая мара – уласны беларускі пасажырскі самалёт. Если удастся нам развернуться и производить свой летательный аппарат, я буду счастлив. Моя, значит, мечта новая может сбыться. У 25-м годзе Лукашенко прапанаваў стварыць непаражальны беспілотнік. Беспилотник. Летает никакие рэп, там никакое оружие его не достает. А ў 26-м паставіў ужо супрацьлеглую задачу – вынайсці абсалютную зброю, якая будзе збіваць усе дроны. Не беспилотник изобретет Владимир Борисович, а изобретет специфическое, мощнейшее средство борьбы с беспилотниками и обнулит в мире все эти беспилотники. Навуковыя прарывы патрабуюць шматгадовых даследаванняў, сучаснага абсталявання і стабільнага фінансавання. Іх немагчыма зрабіць у гаражы і амаль без грошай. Аднак Лукашенко прапануе іншую логіку. Спачатку навукоўцы павінны паказаць вынік і толькі потым атрымаць фінансаванне. Будут достижения, будет результат. Любые деньги за результат надо платить. Это главное. Аналітык «Свабоды» Валер Карбалевіч разважае, якое можа быць сапраўдная мэта стварэння Акадэміі інтэлектуальных тэхналогій. Гэта такая спроба, ведаеце, штучным чынам стварыць нейкі механізм, які мог бы прасоўваць сучасныя тэхналогіі сусветнага ўзроўню на тэрыторыі Беларусі, бо сама мадэль, сацыяльная мадэль, якую стварыў Лукашенко, яна, ў прынцыпе, не стымулюе развіццё навукі, развіццё тэхналогій, укараненне гэтых тэхналогій у вытворчасць, у жыццё. Злыя языкі кажуць, што тут гаворка ідзе пра сына Колю, каб яму стварыць нейкія добрыя умовы для навуковай творчасці. Пасля таго, як ён атрымаў дыплом беларуска-кітайскай праграмы ў сферы біятэхналогій, і таму вось для таго, каб ён змог развівацца ў гэтай сферы, і ствараюцца гэтыя сістэмы.
Тым часам старэйшы брат Мікалая Лукашэнкі, доктар-афтальмолог Дмітрый Абельскі, будуе за 10 мільёнаў даляраў фармацэўтычны комплекс у індустрыяльным парку «Вялікі камень». Пра гэта паведамляюць расследавальнікі бюро. Дмітрый – старэйшы сын кіраўніцы лейшкамісіі і сенатаркі Ірыны Абельскай, якую называюць маці Мікалая Лукашэнкі. Дмітрый – адзін з заснавальнікаў кампаніі «Фарма Сайенс». Гэта новы гулец на фармацэўтычным рынку Беларусі. Кампанія ў траўні 2026 году атрымала статус рэзідэнта індустрыяльнага парку «Вялікі камень». Яна плануе пабудаваць фармацэўтычны комплекс для выпуску вочных капляў. Паводле планаў, завод павінен выйсці на магутнасць да 10 мільёнаў упаковак прадукцыі ў год у 2027-2028 годах. Калі мы будем казаць наконт новага медычнага бізнесу, прыбліжоных да сям'і дыктатара, то гэта звычайны бізнес. То есть продажа лекаў, яна заўсёды будзе актуальна, і заўсёды можна зарабляць. Тому лагічна, што ўкладаць грошы будуць толькі тыя, хто прыбліжаны да цела, і гэта будзе той же распіл, калі мы просто возьмем як і БНКК, калі возьмем кредит у Китая под дзяржаўныя гаранты, а потым будем прасіць дзяржаву нам нешта там скасаваць. Медычны бізнес, ён хороший, производить лекі, але іх трэба ўмець производить. Таму тут пытанне, хто гэта будзе рабіць, якая тэхналогія, калі мы купім кітайскі там лінейку і будем фасаваць, выбачаюся, чым гэта будзе, Кітай будзе гэта прадаваць даражэй, ці мы будем гэта дешевле прадаваць, чым Кітай. У тым жа Вялікім камені пад Менскам, дзе будуе фармацэўтычны бізнес брат Мікалая Лукашэнкі, расійскі маркетплейс Вайлберіс паскоранымі тэмпамі завяршае будаўніцтва лагістычнага цэнтра. Як паведаміў БТ першы намеснік генеральнага дырэктара кампаніі па развіццю індустрыяльнага парку «Вялікі камень» Кірыл Карацеев, абставіны ў Расіі прымушаюць інвестара як мага хутчэй запусціць аб'ект. Кампанія ўжо набірае супрацоўнікаў. У Беларусь прыехалі расійскія спецыялісты, якія рыхтуюць беларускі персанал і адбіраюць будучых кіраўнікоў. З 18 ліпеня Украіна наносіць удары па лагістычнай інфраструктуры Вайлберіс у Расіі. Якія рызыкі стварае для Беларусі вялікі лагістычны цэнтр пад Менскам? Зараз я не бачу нейкіх сур'ёзных рызыкаў, якія ёсць у беларусаў, згледзячы таго, што Вайлберіс дабудоўвае склады і, напэўна, будзе будаваць яшчэ некаторыя склады. Чаму я не бачу такіх рызыкаў? Таму што я упэўнены, што прэзідэнт Зеленскі пасля таго, як Лукашенко выканаў яго патрабаванне, не будзе зараз накіроўваць дроны на беларускія склады Вайлберіс. Мне падаецца, што гэта не адпавядае яго сённяшняй стратэгіі. Таму, канешне, ёсць эканамічныя рызыкі таго, што лагістычныя у нас ланцужкі і так напружаныя, так? Але вось такіх сапраўдных рызыкаў я не бачу. Беларускія склады малыя, яны там разоў 10-15 меншыя за тыя склады, якія ўжо вывелі з працы дроны птушкі Мадзіяра. Таму нельга разлічваць, што нейкі будзе вялікі ўплыў, тым больш, што Беларусь гэта, канешне, тупік. Згледзячы плынем тавараў, то Казахстан, канешне, стаіць на маршруце з Кітаю да Расіі. Беларусь гэта беларускі тупік, які можа абслугоўваць, не ведаю, толькі Пскоў, ці Бранск, ці Смаленск. Сёння ў Тульскай вобласці Расіі пасля атакі ўкраінскіх беспілётнікаў загарэўся лагістычны цэнтр кампаніі «Вайлберіс». За апошнія тыдні ўкраінскія вайскоўцы атакавалі больш за дзясятак складоў кампаніі ў розных рэгіёнах Расіі. Расійскія ж атакі на Ўкраіну накіраваныя на цывільнае насельніцтва. Сёння ў выніку расійскага ўдару па Кіеве загінулі 17 чалавек, 44 параненыя. Сёння завяршыліся 40 дзён аперацыі Украіны па прымусу Расіі да міру. За гэты час былі атакаваныя каля 2 дзесяткаў складоў, лагістычныя цэнтры і нафтаперапрацоўчыя заводы. Зеленскі заявіў, што Кіеў працягне аперацыю і ўзгадніў новыя мэты ў Расіі. Ці наблізілі гэтыя 40 дзён завяршэння вайны ці мірныя перамовы? Если мирные переговоры начнутся в ближайшие недели, тогда хотя бы косвенно эта операция достигла своих результатов. На самом деле, все, что делалось за эти 40 дней, было движением в правильном направлении. Это удары по слабым местам российской экономики, российской системы. Это способ постепенного принуждения России к миру. Другое дело, на мой взгляд, не стоило чрезмерно большое внимание придавать пиар-форме этим действиям. Вот заявление про 40-дневную операцию, которая должна принудить Россию к миру, это выглядело очень красиво, эффектно, но для специалистов было понятно, война и переговоры не развиваются по срокам, не развиваются по плану. Вот запланировали за 40 дней конкретный результат, и будет конкретный результат.
Но Зеленский, возможно, подражал Дональду Трампу. Напомню, в прошлом году Дональд Трамп объявлял 50-дневный ультиматум Путину. Кстати, после этого случился Анкоридж. Тым часам прэзідэнт Расіі спрасціў ваенна-тэхнічнае супрацоўніцтва Расіі і Беларусі. Владзімір Пуцін падпісаў змены ў адпаведнае пагадненне паміж Расіяй і Беларусю. Намеснік дырэктара Федэральнай службы па ваенна-тэхнічным супрацоўніцтве Расіі Михаил Бабіч заявіў, што змены дазволяць хутчэй пастаўляць сучаснае ўзбраенне і ваенную тэхніку, а таксама праводзіць сумесныя распрацоўкі новых узораў зброі. Латвія аднавіла працу адзінага дзейнага аўтамабільнага пункту пропуску на мяжы з Беларусью па Тэрніекі. Тэхнічныя збоі, праз якія пераход быў закрыты з 31 ліпеня, ліквідаваныя. Пра гэта паведаміла дзяржаўная памежная ахова Латвіі. Ад сёння кіроўцы зноў могуць рэзерваваць час перасячэння мяжы праз электронную сістэму, а аўтамабілі пачалі афармляць яшчэ ўвечары 4 жніўня. У той жа дзень урад Латвіі адхіліў прапанову Міністэрства ўнутраных справаў цалкам закрыць апошні памежны пераход з Беларусю. Временное закрытие было связано прежде всего с техническими проблемами, по крайней мере, как утверждает правительство, что там были какие-то проблемы в компьютерных сетях. У нас новый министр внутренних дел очень активный, представляющий национальное объединение, для которого проблема миграции – это такая сверхпроблема. И вот он предложил вообще закрыть этот пункт для того, чтобы как бы перебросить резервы пограничников на границу, которая, в общем-то, сейчас испытывает очень серьезное давление со стороны Беларуси. 9 тысяч мигрантов за этот год были возвращены обратно. Но правительство решило, что все-таки мигранты не через переход на этот пункт попадают в Латвию, что, в общем-то, это единственный сухопутный пункт, и поэтому он необходим для того, чтобы поддерживать те еще достаточно немногие экономические отношения между Латвией и Беларусью, которые еще сейчас существуют. А зараз пра працоўную міграцыю. Месяц таму Лукашенко запрасіў у Беларусь узбэкскіх работнікаў. Амаль адразу яны выказалі незадаволенасць умовамі, але некаторыя ў рэшце рэшт засталіся працаваць. Паглядзелі, што яны самі расказваюць пра свой побыт у Беларусі ў сацыяльных сетках. Вось гэтае цяля. Яно нарадзілася учора ў полі, а сёння яго ўжо прывезлі на ферму. Першая партыя рабочых з Узбекістану прыляцела ў Віцебск 13 ліпеня. Вось што яны расказваюць пра свой побыт у Беларусі ў сацыяльных сетках. Гэта адзенне для бедных. Дайце нармальнае, я сам заплачу. Мне гэта не падабаецца. Яно нейкае таннае, дрэннай якасці. Добры дзень. Вось я і дабраўся да места сваёй будучай працы. Менавіта адсюль усіх размяркоўваюць на працу. Вось у гэтым будынку ўсё вырашаюць. Вось гэты уазік нас адвозіць і прывозіць на працу. З апублікаваных відэа вынікае, што грамадзяне Узбекістану працуюць у глыбокім у галіне сельскай гаспадаркі. Вось гэта нешта накшталт сіласу. Мне трэба гэта пералапаціць. Вось тут пад павеццю і будзем працаваць. Вось гэты мех тут увесь час. Так і хочацца сесці на яго. Пад відэа сотні каментароў. Землякі пытаюцца пра рэальныя умовы і іх заробкі. Вось наша месца жыхарства. Мы тут уладкаваліся. Тут жывем зараз. Дакументы ўжо гатовыя. Цяпер пройдзем медагляд і потым пачнем працаваць. Беларусь цяпер сутыкаецца з недахопам рабочых рук. Улады плануюць запрасіць Украіну да 2030 году каля 50 тысяч замежных рабочых. У Менску на вайсковых могілках пахаваная Рут Уоллер, грамадзянка ЗША, якая ў складзе гуманітарнай місіі дапамагала аднаўляць пасляваенную Беларусь і памерла тут 4 жніўня 1946 году. Адзін учынак каштаваў 24-гадовай амерыканцы жыцця і назаўсёды звязаў яе імя з Беларусю. Пра гісторыю мужнасці, самаахвярнасці і ўдзячнасці Ганна Ярмакович. Амерыканка прыехала дапамагаць адбудоўваць Беларусь пасля Другой сусветнай і загінула, выратаваўшы 3 беларускіх хлопчыкаў. 24-гадовая Рут Уоллер была супрацоўніцай гуманітарнай місіі ААН. У 1946 годзе яна жыла ў Мінску разам з мужам Тэадорам, які таксама працаваў у місіі і пазней яе ўзначаліў. У жніўні 1946 Рут убачыла яго Ложыцкім возеры тонуць хлопчыкі. Яна кінулася ў ваду і дапамагла іх выратаваць. Неўзабаве Рут цяжка захварэла
захварэла на менінгіт і не перажыла гэтай хваробы. Гэтая трагедыя прыцягнула ўвагу да вострага дэфіцыту пеніцыліну ў пасляваеннай Беларусі. Ужо ў 47-м годзе пры дапамозе місіі ААН у Мінску наладзілі яго вытворчасць. Аднак доўгі час пра ўнёсак амерыканцаў у аднаўленне Беларусі амаль не гаварылі. У 1975-м гісторыю Рут Воллер пачуў на лекцыі студэнт-медык Казімір Яцына. Яна настолькі яго ўразіла, што хлопец знайшоў месца, дзе спачывае Рут, расчысціў яго, пафарбаваў агароджу і абеліск. Казімір даглядаў гэтае месца больш за 40 гадоў. А ў 2016 годзе імя Рут Воллер прысвоілі Менскай школе нумар 130. Пісьменнік Владзімір Казлоў напісаў раман пра менскія 90-е, паўднёвы захад. «Свабода» распытала пісьменніка і рэжысэра пра ўстанаўленне ў Беларусі аўтарытарызму, працу ў газеце «Мінск Ньюз» у пераломную эпоху і перспектывы беларускага кіно пад увагай цэнзуры. Владзімір Казлоў разважае, якім чынам прымае рашэнне камісія, якая прызнае экстрэмісцкімі літаратурныя творы беларускіх сусветных аўтараў. Я думаю, што гэта канвейер, што яны не разумеюць і не цікавяцца такой літаратурай, але вось яны маюць гэтую дапамогу з боку штучнага інтэлекту. Я разумею, што гэта адбываецца неяк фармальна, нейкія фармальныя словы, якія будуць характарызаваць увесь тэкст як экстрэмісцкі. І калі штучны інтэлект знаходзіць гэтыя словы, тады вось так, гэта экстрэмізм. Гэта ж навогул глупства, экстрэмізм. Ніхто не ведае, што гэта ёсць, таму што ўсё, што не падабаецца ўладам, можа быць аб'яўлена экстрэмізмам. Владзімір Казлоў нарадзіўся ў Магілёве, жыў у Менску, у 2000-е перабраўся ў Маскву, а пасля пачатку расійскага ўварвання ва ўкраіну выехаў за межы Расіі і Беларусі. Цалкам інтэрв'ю з ім чытайце на сайце «Свабоды». Гэта былі навіны 5 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Соусь. Пабачымся.